Зямля моя беларуская. Вёска, о, родная вёска моя. Дык вось, вёска. Яна не такая, як на Украіне або на Доне. Там не рэдкасць вёскі ў 200-300 тысяч двароў. У нас 20-30 двароў – гэта ўжо вёска. Мала таго, на захадзе яшчэ і дагэтуль досыць многа хутароў. Ёсць, праўда, і вялікія вёскі, двароў на 1500, такія, як Рубель на Столеншчыне. Але іх мала, напэўна, некалькі соцень, не больш. За выключэннем некаторых раёнаў Палесся, беларускую хату ніколі не беляць знадворку, толькі ўнутры. Але старая беларуская вёска, тым не менш, прайграючы ў весялосці знешняга выгляду перад вёскай, скажам, карпатскай або малдаўскай, мае нейкі дужа мілы, задумлівы і паэтычны каларыт, дзякуючы прысадам вялікіх дрэў на вуліцах і ў завулках, векавым дубам на сядзібах, вялізным дзічкам на былых межах, садкам і ўрэшце таму, што калі не адразу за хатамі, то хаця б на гарызонце амаль абавязкова відаць лясы ці пералескі, што калі не тут жа, то непадалёку рака, рачулка ці возера. Шмат зеляніны, шмат вады, шмат неба над галавою. У нас хату часта будуюць талакою з тоўстых і смалістых сасновых бярвён. Таму што лесу ўсё яшчэ многа. Па той самай прычыне амаль няма глінабітнай падлогі, а ёсць падлога з дошак. Столь, вядома, таксама дошкавая. Зверху, на гары, на яе насыпаецца пілавінне для цеплыні. Стрэхі раней былі саламяныя або на поўдні з чароту, які даўжэй служыць. Таму даўжэй, што калі страху растрэплюць вятры і дажджы, чарот можна зняць і зноў перакрыць ім хату. І так 2-3 разы. Але і тады часта сустракаліся шчапяныя дахі. Цяпер гонтавы дах бывае на хаце часцей за ўсё. За ім ідзе шыфер. Чарапіца сустракаецца досыць рэдка. Дахі двухскатныя. Хата заўсёды будуецца вокнамі на вуліцу. Уваход калісь быў у пераважнай большасці выпадкаў з двара, а цяпер усё часцей з вуліцы. Франтон часта аздабляецца разьбою. На Давыдгарадотчыне, напрыклад, на ўсіх хатах знак сонца і расліны вакол яго. Разьба і навокал акон, і на аканіцах. Не ўсюды, але часта. Раней хату абкружала прызба. Цяпер хаты, вядома, на фундаментах. Для прыкладу апішу некалькі вёсак. Спачатку хутар. Расолы Астравецкага раёна на Гродзеншчыне. Да бліжэйшай станцыі Гудагай некалькі кіламетраў лесам, палямі, пералескамі. Паўсюль раскіданы грады ўзгоркаў, а на іх сіні зубчасты лес. Між град палі канюшыны, залатыя лапікі стральчастага лубіну. Праз густыя зарасці чорнай вольхі бяжыць вясёлая і чысцюткая, на 2/3 зацененая дрэвамі рачулка Лоша. Лоша па-літоўску стронга. Стронга – гэта рыба сямейства ласасёвых. І стронга сапраўды водзіцца тут. На беразе рэчкі прыткнуліся наводдаль адна ад адной некалькі спраўных хат са студнямі, пунямі і адрынамі, у якіх так добра спаць на сене. Крыху далей, у звіліне Лошы, векавыя дрэвы былога фальварка. Ад дома засталіся толькі прыступкі ганка, якія вядуць у нікуды. А ля дарогі высачэзны крыж з неашкуранага крывога дубовага ствала з гэткай жа папярочынай.
Кажуць, што крыж пастаўлены былой гаспадыняй фальварка у памяць аб павешаным правадыры паўстання 1863-1864 гадоў Каліноўскім, якога яна кахала. Другі край рэспублікі, паўдзённы, Лахва Лунінецкага раёна Брэсцкай вобласці. Рака з непрыгожаю назваю Смердзь. Ёсць, аднак, адна з найпрыгажэйшых рэчак, якія мне даводзілася бачыць у маім жыцці. Недзе кіламетраў за 10 да ўпадзення ў Прыпяць рака пачынае драбіцца на рукавы. Атрымліваецца некалькі астравоў, злучаных драўлянымі мастамі. На гэтых астравах хаты, што патанаюць у садах. Вада рукавоў цёмна-зялёная, з сонечнымі плямамі, бо над імі вербы ўтвараюць суцэльныя тунэлі. І ў гэтых тунэлях у імгле цэлыя чароды чаўноў. Тут цудоўныя новыя пабудовы, у прыватнасці школа. І нібы вакол мала вады, тут яшчэ і шмат сажалак, дзе разводзяць карпаў. Той самы поўдзень, але Мазыршчына, вёска Данілеі. Гэта адна з тых мясцін, дзе жыхары яшчэ носяць па нядзелях і святых старадаўнюю народную вопратку. Хаты, выцягнутыя ў 2 рады, так густа абраслі дрэвамі, што здаюцца пагружанымі на дно глыбокага зялёнага возера. Некаторыя з іх пабелены і знадворку, часам крытыя трысцём. Вокны абведзены сінім. Наваколле дрымучыя лясы. Трапляюцца дубровы па 400-500 год. Гэта менавіта тут стаіць у атачэнні 600-гадовых дубоў дуб крывашапкі, цар дуб, дрэва вечнасці. Вось колькі ў яго назваў. Яму 1000 гадоў. Разменьвае другую 1000. Немцы хацелі спілаваць яго і вывезці ў Германію, але партызаны паставілі варту. Не ведаю, ці трэба было. Немцам усё адно гэта не ўдалося б. З якою тэхнікай падступіцца да дрэва таўшчынёю з вялікі пакой. Возера Свіцязь, апетае Міцкевічам. Вялікі, амаль правільны круг. З усіх бакоў зарослы дужа старымі дубамі. Вада тут такая, што калі нават проста выкупацца, валасы рыпяць дні 2. У наваколлі яго 3 досыць тыповыя вёскі. Міратычы, што прыцягнуліся доўгай паласою харошых хат. Тут захавалася даўно зачыненая 400-гадовая драўляная цэркаўка з тыпу патаемных. Назнарок малая, назнарок у гушчары, каб на час навалы і вайны не знайшлі. Яна славутая цудоўнай народнай разьбою. Варонча, вёска амаль гарадскога тыпу. Тут некалькі прадпрыемстваў, але і гэта вёска-музей. Тут над запруджанай рачулкай у гушчары стаяў, а можа і цяпер стаіць, 800-гадовы дуб, звязаны з імем Міцкевіча. Унутры дупло, у якім могуць паснедаць вакол стала чалавек 10. Нават акенца есть на другі бок. Можна высунуць галаву і глядзець проста з дрэва, як лясны дух. Наводдаль руіны дужа даўняга касцёла і могілкі з цудоўнымі помнікамі з італьянскага мармуру. Тут пахаваны бацька польска-беларускага паэта і фалькларыста Яна Чачота, блізкага сябра Адама Міцкевіча, а таксама Верашчакі, сваяка Марылі Верашчакі, першага кахання паэта. Маёнтак Верашчакаў, Туганавічы, быў некалі побач. На яго месцы застаўся парк і альтанка Марылі. Некалькі ліп
пасаджаных кругам. Яны так зрасліся, што каб адна не ўпала, унутр гэтага драўлянага круга нельга было б трапіць. Як бачыце, амаль у кожнай беларускай вёсцы ёсць што паглядзець. Толькі трэба ведаць, што глядзець.